Гэтая прыгажосць мовы, ее некая такая неабходнасць в маім жыцці з'явілася праз беларускую паэзію. І ў першую чаргу чамусьці праз, ну, я разумею чаму, потому что он романтик, праз лірыку Владимира Караткевича. То есть, калі все захапляліся яго такімі романамі прыгодніцкімі і все, то я, як дзяўчынка, так скажем, любила вершы. Я иду луговою дорогой по кручастой, темной, як лёс. Надо мной азярок шматногі, бородою сена зарос. Головою приникши до сена, ночь гляджу на рачное шкло. Глухо так, так цяжка і дрэнна, мне ніколі яшчэ не было. Усё было, поцелунки світаннем над ракою, туман залаты, бедны прывід майго кахання, што здушыла разважліва ты. Сэрцам ведаю, так не трэба, ды ніколі ж халодны разлік не заменіць дарогу пад небам, над якім ледзяны маладзік. Нельга жыць незгасальным болем, ты ўсё роўна да схілу год. Памажы мне ніколі, ніколі не забыць пра яе.